Литва вслед за Польшей заявила, что планует минировать межу с Беларусью и Россией. Привитание! У эфиры студия Белсат и гэтую гадзіну з вами Віталь Цыганкоў. Беларускія чыноўнікі ізноў паспрабуюць стымуляваць нараджальнасць і змагацца са свабодным выбарам жанчыны. Такога штуршку, каб сапраўды Беларусь была прывабнай, каб людзі там заставаліся і наражалі дзяцей, гэта павінны быць такія сістэмныя, моцныя змены. Гэтага няма і не будзе. Госць нашага эфіру – вядомы украінскі журналіст Дмітрый Гордон. Абмеркуем з ім перамовы пра мір і ягонае колішняе інтэрв'ю з Лукашэнкам. Вы сейчас можете повторить, что с территории Беларуси россияне к нам не придут? Никогда. Спасибо. Тем более с оружием. Беларусы па ўсім свеце пачалі святкаваць Дзень волі. 25 сакавіка – Дзень абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Я віншую беларусаў і тых, хто тут, тых, хто ў міграцыі, тых, хто засталіся там у Беларусі. По-рознаму. Але я спадзяюся, што хутка мы будзем разам. Такім чынам, чыноўнікі зноў пачынаюць змаганне з дэмаграфічнай праблемай. Здавалася б, што варта зрабіць? Спыніць рэпрэсіі, падвышаць заробкі, каб людзі не ўцякалі з Беларусі. Але не. Яны вырашаюць змагацца супраць чайльд-фры. З падрабязнасцямі Уладзіслаў Корсак. Беларускія чыноўнікі зноў узяліся падымаць нараджальнасць беларусаў. На адмысловай радзе пастанавілі залучаць у справу не толькі профільныя ведомствы. Это в плоскости наших общественных организаций. И общественные организации должны подключиться. Падключаюцца, як могуць. Напрыклад, старшыня Беларускага саюзу жанчын Вольга Шпілеўская заявіла, што арганізацыя ладзіць адмысловыя балі ў Цэнтры бяспекі Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Маўляў, на іх курсанты МНС і МУС могуць знаёміцца са студэнткамі ВНУ. Нам нужны люди, детки. Між тым, паказнікі нараджальнасці ў Беларусі падаюць ужо 9 гадоў. Паводле здабытай Белполам закрытай статыстыкі Мінздароўя, летась беларускі нарадзілі амаль 59 тысяч дзяцей, што на 10% менш, чым у 2023 годзе. Жаданню стаць бацькамі не спрыяюць нават матчын капітал ды абяцання льготнага жытла для шматдзетных, а таксама даволі працяглы, як для Еўропы, трохгадовы дэкрэтны адпачынак. Цяперашні паказнік нараджальнасці самы нізкі з 1950 года. Калі зарплата невялікая, калі перспектывы няма, калі ты разумееш, што не можаш як спецыяліст рэалізавацца, ўсё гэта запавольваецца. На афіцыйным узроўні ў Беларусі названых праблемаў не згадваюць, аднак робяць акцэнт на тым, што гэткая ж сітуацыя і ў Еўропе. Невысокая рождаемость, поздний возраст вступления в брак и, как следствие, семьи, в которых редко бывает больше 2 детей. Дэмаграфічная праблема сапраўды характэрная і для еўрапейскіх краінаў. Аднак у Беларусі, акрамя ўласна эканамічных чыннікаў, дадаецца яшчэ і чыннік небяспекі, масавыя рэпрэсіі і ускосны ўдзел у расійскай агрэсіі супраць Украіны. Калі мы паглядзім на апошнія 5 гадоў, напрыклад, у Літве і Эстоніі насельніцтва вырасла. У Латвіі скарацілася, але толькі на 1%. У нас толькі афіцыйнае скарачэнне колькасці насельніцтва 4%. Таму мы знаходзімся ў найгоршым становішчы у параўнанні з нашымі соседамі, канешне, акрамя Украіны. Змагацца з катастрафічнымі паказнікамі чыноўнікі Лукашэнкі збіраюцца ў тым ліку праз перагляд дзяржаўных праграмаў падтрымання сям'і. И сейчас правительство уже будет работать над новыми программами на новую пятилетку. Ніякай канкрэтыкі, аднак пра тое, што будзе ў тых праграмах, цяпер няма. Александр Кныровіч мяркуе, не варта вынаходзіць ровар, можна звярнуцца, напрыклад, да досведу суседзяў. Калі мы паглядзім на тое, што адбываецца ў Польшы, толькі 2 прыклады. Первое – это бесплатные леки для детей, для подлетков до 18 годов. И другое – это программа $200 в месяц на кожного ребенка до 18 годов. Пакуль жа беларускае чынавенства піша лісты ў дзяржаўныя арганізацыі, каб тыя адмысловымі гутаркамі папулярызавалі нараджальнасць сярод маладых працаўнікоў.
Свой шлях і ў генпракуратуры Лукашэнкі, лабіявання адміністратыўнай адказнасці за прапаганду child-free і нетрадыцыйных сексуальных стасункаў. Такімі штучнымі спробамі яны могуць ці то запаволіць працэс з'езду людзей, ці могуць запаволіць працэс памяншэння нараджальнасці. Але такога штуршку, каб сапраўды Беларусь была прывабная, каб людзі там заставаліся і наражалі дзяцей, ну гэта павінны быць такія сістэмныя, моцныя змены. Гэтага няма і не будзе, на жаль. Зніжэнне нараджальнасці ў доўгатэрміновай перспектыве прыводзіць да старэння насельніцтва, дэфіцыту працоўнай сілы і залежнасці рынку працы ад эмігрантаў, росту падаткаў, змяншэння пенсіяў, заняпаду мястэчак і вёсак. Усё гэта разам і ёсць дэмаграфічным крызісам. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Што ж, давайте зараз гэтую тэму абмяркуем з нашым госцем студыі Ольгай Цесаковай, былой дэпутаткай Менскага гарсавета. Добрый дзень. Добрый дзень. Дзякуй, што далучыліся да нас. І вось мы паглядзелі гэты сюжэт. Па-вашаму, наколькі могуць быць эфектыўнымі гэтыя захады, якія збіраецца праводзіць улада ў Беларусі? Яны часткова эканамічныя, часткова, скажем так, прапагандысцкія. Могуць яны вырашыць гэтую дэмаграфічную праблему? В целом проблему эту не изменят только по той простой причине, что очень сложно бороться с мировыми трендами и тем более не ресурсами белорусского государства, при всем моем уважении к нему. Тем не менее, те меры, которые предлагают власти, скорее отпугнут женщин еще больше, потому что все нацелено не туда. Запугивать какими-то законодательными актами, да, или потенциальными штрафами, как недавно выразился швед, это совершенно не способствует увеличению фертильности, будем честными. Поэтому на месте, наверное, адекватных законодателей, у которых есть властный ресурс, свои силы нужно было направлять чуть-чуть в другую сторону. Ну, шкада, што ў Беларусі такіх няма, заканадаўцы нас увогуле просто не з'яўляюцца ніякімі прадстаўнікамі заканадаўчай улады. Ёсць толькі адна ўлада выканаўчая, она все вырашае. Але, па-вашаму, наколькі далёка яны могуць зайти ў гэтых нейкіх кроках? Ну, напрыклад, відавочна, што ў многіх кроках яны ідуць па расійскаму шляху. Могуць яны прыняць закон аб забароне прапаганды ЛГБТ ці супраць прапаганды вот этого child-free? Закон принять вообще несложно, особенно как у нас они принимаются, это пишется, и, собственно, там в первом чтении палата единогласно голосует. Единственное здесь нюанс, то, что мы пошли немножко в другую сторону. Обычно Беларусь, да, отличается сомнительными законодательными практиками, которые потом имплементируются в России. Здесь наоборот, да, уже в конце 2024 года в первом чтении прошел закон о пропаганде child-free, и, видимо, так как идет общий нарратив о традиционных ценностях, решили наши законодатели поддержать это. Но нам главное это, наверное, все-таки не закон, а штрафы. Поэтому в первую очередь, я думаю, мы придем к изменению административного кодекса и введению каких-то значительных денежных выплат в счет казны. Цікава, хто это будзе вызначаць? Хтосьці там в каментах, напрыклад, в социальной сети, Фейсбуку сказала, я вот не хочу рожать детей. Все, штраф. Может до этого дойти? Да, очень легко, если примут законодательный акт и внесут поправки в административный кодекс, так как у нас законодатели любят очень широкими мазками рисовать рамки дозволенного и недозволенного, да, то любой эксперт, естественно, в кавычках, да, силовых структур, может прочитать комментарии, видео, не знаю, увидеть сторис и интерпретировать это как в сторону, что это пропаганда child-free или ЛГБТ. Но я думаю, не цяжка здагадацца, да якіх вынікаў гэта можа прывесці. Людзі проста, которые яшчэ сумнеюцца, людзі якраз маладыя, якія патрэбны беларускай дзяржаве, як любой дзяржаве працоўнага ўзросту, яны проста пачнуць думаць, як бы уцякаць з этой краіны. Да, и в этом очень помогает то, что у нас не полностью все-таки занавес опущен, не только с одной стороны, а со второй есть такая же, как-то восточный сосед, сестра, брат, называйте как хотите, у которых точно такая же проблема, и которая частично решается увеличением миграции, в том числе из Беларуси. Поэтому Россия только скажет нам большое спасибо, если много молодых женщин, в первую очередь, решит уехать в Россию.
Ну, вот от этого специфичного белорусского выпадку, я думаю, варто перейти до неких сусветных тенденций, бо калі поглядеть, что ну, некие социально ориентованные, вельми богатые державы, там, умовно, скажем, Скандинавия, Немеччина, яны спрабуюць таксама некими эканамічнымі захадамі спрыяць большай нараджальнасці, то по великим рахунку не працуе гэта. Паўсюль нараджальнасць зніжаецца, просто такая сусветная тенденция. Да, потому что как только женщины получили доступ к образованию, появился доступ к контрацептивам и к адекватному медицинскому обслуживанию, в том числе в плане прерывания беременности, стало возможно планировать семью. А так как доходы растут, растет качество жизни, растет совершенно другое понимание в целом и отношение к детям. Да, не то, что как было раньше, что чем больше детей, значит, это возможность выжить, там, прокормиться, работать на полях. Поэтому по данным ВОЗ, собственно, эти доклады с 10-х годов ежегодно публикуются. К концу 21 века человечество достигнет, скорее всего, своего максимума. И дальше уже будут тенденции на сильное снижение. То есть, если мы ставим перед собой задачу о снижении демографической о снижении вот этой рождаемости, проблемы рождаемости, то надо бы ставить, наверное, себе задачу о том, чтобы не увеличить рождаемость, а хотя бы снизить темпы ее падения. Вот так. И, естественно, это большие экономические вливания, но не в силовиков, как делает наше государство, а в социальную инфраструктуру. В первую очередь это детские сады, ясли, школы, доступный общественный транспорт, частый общественный транспорт, безопасный и, естественно, адекватное понимание ситуации и в целом, как это правильнее будет сказать, чувство безопасности, потому что в стрессе не сильно у нас все хорошо получается, и тем более, когда нет горизонта планирования, женщины просто отказываются планировать семью здесь и сейчас. Ну, калі паглядзець сусветную статыстыку, то ражаюць зараз пераважна шмат больш, чым в Еўропе і в Азіі, ражаюць у Афрыцы і мусульманскіх краінах, там Блізкага ўсхода і Сярэдняга ўсходу. Вось. І фактычна там, дзе няма добрай сацыяльнай структуры, там, дзе беднасць і там, дзе рэлігія. А в краінах больш-менш, дзе ёсць дабрабыт, это Еўропа, гэта і цяпер там Японія, Корея, нават Кітай уже, там нараджальнасць радикально упала. Да, к сожалению, не получится перенять практики Талибана еще и с практической точки зрения, потому что у нас, помимо того, что государство светское, у нас большее количество, даже по данным Белстата, населения – это женщины, 85% из которых задействованы в экономике. То есть убрать условно половину, как-то отсечь такой поток 52% денежный. в экономике женщин, а 48% мужчин. Да, так вот, и 85% в целом от женщин, которые и более образованы, потому что, опять-таки, если мне не изменяет память, около 40% женщин в Беларуси имеет высшее образование и более 30 или плюс-минус среднее специальное. То есть терять таких специалистов, которые по факту как минимум не меньше мужчин вносят в экономику, точно это стрелять себе по ногам. Ну, значит, як мы высветлілі, што фактычна, як бы мягчэй сказаць, выхада няма, а выхад, тое, што такімі мерамі нават эканамічнымі, нават багатыя краіны не могуць моцна падштурхнуць нараджальнасць, і яны што робяць? Яны спрыяюць міграцыі, яны дазваляюць міграцыю, но асабліва людзей дастаткова бедных, которые бы працавалі на малазабяспечаных працах. Па-вашаму, Беларусь можа пайсці гэтым шляхам, ацэньваючы агульную палітычную установкі цяперашняй улады ў Беларусі? Тут такой момент, насколько Беларусь интересна для трудовых мигрантов. Вряд ли там их привлекут зарплаты. И опять-таки здесь стоит вопрос о социальной обеспеченности, потому что если мигранты, мы рассматриваем категорию мужчин, которые приезжают, зарабатывают деньги, ничего не тратят, а большую часть доходов пересылают в семью, то с экономической точки зрения они нам не очень интересны. Если они приезжают семьей, опять-таки мы встаем в вопрос, что нужна социальная нормальная инфраструктура, чтобы там семьи продолжали жить и планировать может еще детей. Дякую вялікі. В нашем эфире Ольга Цесакова. А теперь прапаную паглядзець, як і каго выхоўвае рэжым за маладога пакалення беларусаў. Можа, дарэчы, гэта таксама адна з тых прычынаў спаду нараджальнасці. Зараз перад школьнымі вакацыямі сілавікі прайшліся па некаторых школах і ліцэях з папярэджаннем, каб у вольны час навучэнцы не звязваліся з наркотамі
з наркотыкамі і з так званымі экстрэмісцкімі інтэрнэт-рэсурсамі. А да чаго павінны быць гатовы беларускія дзеткі, днямі раскрыў камандуючы ўнутранымі войскамі сумнавядомы Мікалай Карпінкоў. Пра так званае патрыятычнае выхаванне моладзі Юлія Цяльпук. Вясновыя канікулы – гэта магчымасць адпачыць ад школьнай рутыны. Дзяржава ж прапануе нашым дзецям у гэты час рыхтавацца да свята перамогі, наведваць музеі ці запісацца ў выязныя лагеры, абы ў сацыяльных сетках не сядзелі, праз якія можна і ў наркотыкі ўвязацца, ці яшчэ што горш, в апазіцыйныя экстрэмісцкія каналы. З такім палітычным месседжам некаторыя школы і ліцэі наведалі следчыя. Нагадалі пра пакаранне за падпіскі на прызнаныя дэструктыўнымі каналы, што спрабуюць уплываць на неакрэплыя розумы. Права на такі ўплыў дзяржава хоча пакінуць за сабою. Днямі намеснік міністра ўнутраных справаў зрабіў гучную заяву. Я скажу, что вот эту вот информационную кампанию по психологическому противоборству у нашего противника мы выиграли. За гэта так званае вайскова-патрыятычнае выхаванне адказваюць 4 міністэрствы – адукацыі, абароны, унутраных справаў і надзвычайных сітуацыяў. Псіхалагічнае ўздзеянне пачынаецца з дзіцячага садка. Важная государственная задача – воспитать патриотов. Вынік іхнай працы названыя прававымі мілітарызаваныя класы ў школах, вайсковыя лагеры, нават з удзелам вагнераўцаў, праз якія праходзяць тысячы дзяцей, наведванне школьнікамі пастарункаў і СІЗА, майстар-класы ў абыходжанні са зброяй нават для першакласнікаў і нібыта вайскова-патрыятычныя клубы для падлеткаў. Из этих клубов будет достойная смена нынешнему поколению. За гэта так званае вайскова-патрыятычнае выхаванне зацята ўзяліся ў канцы 2020 года. Як узор раскручвалі дзіцячы клуб «Рысь», створаны пры вайсковай частцы спецназу 3214, байцы якой тады чынілі гвалт супраць пратэстоўцаў. У канцы 22 года такіх клубаў у Беларусі ўжо было 17, а цяпер 255. Больш як палова замацаваная за міліцыяй. Агульная ж колькасць выхаванцаў перавысіла 10 тысячаў. Падлеткам прышчапляюць культ сілы і вучаць абараняць уладу канкрэтнага чалавека – Лукашэнкі. Частка дзяцей выйдзе з такіх клубаў злепленымі на патрэбы дзяржавы, а частка адфільтруе ідэалогію, кажа экспертка. Нормальные рефлексивные родители и собственные дети и педагоги каким-то образом, мне кажется, научились с этим жить. И как-то в этом функционировать и продолжать на этом фоне воспитывать белорусских детей, белорусских граждан так, как надо. Так, как требуют силовые структуры, а как требует образовательная программа. Для сілавікоў дзіцячае выхаванне – гэта дадатковыя грошы. Адсюль справаздачныя відэаролікі, напампаваныя ідэалагічнымі штампамі. Што насамрэч адбываецца пад гэтую шыльдаю. Пад выглядам бацькоў тэлефануем у адзін з моладзевых патрыятычных цэнтраў з просьбай уладкаваць сына. Вторник, пятница, суббота. Даже не 2, а 3 дня в неделю. Школа закончилась, и где-то 16 часов 30 минут, 17 часов начинается занятие в объединении. Огневая, топографическая или пограничная подготовка, начинается занятие сначала теоретически отрабатывать, а потом уже на практике. Прэзентацыя доўгая, і ў ёй ні слова пра напампоўванне маладых розумаў патрэбнымі ідэямі. Вы не говорили ничего о идеологии. Я скажу напрямую, нам бы хотелось ее избегать. Сколько времени уделяете идеологии? Минимум. А какие основные занятия? Стрелковая подготовка, огневая подготовка, физическая подготовка, включается изучение прямого рукопашного боя. Кіраўнік ВПК таксама пералічыў спартовыя клубы цалкам пазбаўленыя палітыкі, але нагадаў, ільготы пры паступленні ў вайсковую акадэмію, інстытут ці акадэмію МУЗ атрымаюць толькі ўдзельнікі гэтак званай патрыятычнай праграмы. Выхаванцам клубаў абяцаюць таксама стыпендыі і гранты, а ў перспектыве добрыя заробкі, хуткі кар'ерны рост, арэнднае жытло з расслужбоўваннем и ранний выход на пенсию. Комплексный месседж посылается гражданам Беларуси на предмет того, что давайте выполняйте определенные предварительные условия, и вам будет счастье. Счастья не будет. Может наступить в любое время такой момент, когда придется реально служить на войне. Да? И поэтому это не сильно привлекательные
сфера деятельности для белорусов. Тым не менш, маладых лаяльных кадраў у сістэме не бракуе. З выпускнікоў клубаў, якія прайшлі трохгадовае навучанне, летась сфармавалі ўзводы ў абедзвюх акадэміях. Вот в том году у нас выпускалось 192 ребенка, в этом году 197. А з 2026 года выпускнікоў будзе ў разы больш праз рост колькасці клубаў у 23-24 годах. Патрыятычны флёр і па-за клубамі ў кожнай школе. Ідэолагі апрацоўваюць настаўнікаў, а тыя вучняў на занятках. Недаацэньваць уплыву гэтай працы сёння нельга, перасцерагае былая настаўніца Вольга Павук. Мэта заняткаў гэтых распальваць варожасць да захаду, падтрымліваць у свядомасці дзяцей ухваленне вайсковых дзеянняў супраць дэмакратычных краін. Як можна увогуле супрацьстаяць дыктатуры школы, гэтай прапагандзе? Гэта, па-першае, выбудоўваць якасныя стасункі са сваімі дзецьмі, каб яны маглі абмяркоўваць з вамі розныя рэчы. Да прыкладу, пасля наведвання міліцыі ці следчых у школы, ці іншай прапагандысцкай захады, абмеркаваць з дзіцём, чаму, хто і навошта яе зарганізаваў. Расшырыць уяўленне дзіцяці пра свет, каб яно не было толькі лукашэнкаўскім. Ну і таксама дзецям можна прапанаваць розныя міжнародныя курсы з інтэрнэту, дзе можна атрымліваць больш якасную адукацыю, падтрымліваць сваё крытычнае мысленне. Выспаю свабоды для моладзі ўсцяж застаюцца спартовыя секцыі, камп'ютарныя і мастацкія гурткі, а таксама сям'я, з якой можна вывучаць гістарычную спадчыну і адкрываць цікавінкі роднай прыроды. Юлія Цельпук, Белсат. У Беларусі на сёння як найменей 1200 палітвязняў, а таксама дзесяткі тысяч асобаў, што прайшлі праз палітычны пераслед цягам апошніх гадоў. На сесіі Рады па правах чалавека ААН група незалежных экспертаў прадставіла справаздачу адносна сітуацыі ў Беларусі. Пры гэтым лукашэнкаўскі рэжым факты рэпрэсіяў адмаўляе. Ян Федарович працягне тэму. Днямі ў нацыянальным аэрапорце Менск затрымалі расійскага стендап-коміка Артемія Астаніна. Губазікаўцы перадалі яго расійскім сілавікам. У суседняй краіне мужчыну абвесцілі ў вышук за распальванне варожасці. Я осознавал, что мне нужно выступить со стендапом. У меня не было цели оскорбить кого-то и задеть чьи-то чувства. Перад экстрадыцыяй губазікаўцы, паводле адваката, вывезлі Астаніна ў лес, дзе катавалі электрашокерам і збівалі дубінкамі. У выніку ў мужчыны зламаная хрыбетка. Блізкі да сілавікоў тэлеграм-канал паведаміў, што коміку, цытата, расказалі пару жартаў. Губазік заўсёды выкарыстоўвае сілавыя метады. Незалежна ад таго, гэта які грамадзянін Беларусі або не Беларусі. Плюс, мы ж ведаем, што яны вельмі плотна працуюць з расіянамі ў сэнсе затрыманняў, абменаў людзей гэтых, калі асабліва беларусаў, напрыклад, экстрадуюць з Расіі або затрымліваюць у Расіі. І расійскія сілавікі таксама не адрозніваюцца ў гэтым. Інфармацыю пра траўмы Астаніна, нанесеныя беларускімі сілавікамі, лукашэнкаўскае міністэрства ўнутраных справаў назвала хлуснёю, і за яе распаўсюд прыгразіла крымінальнай адказнасцю. Нібыта працаўнікі ведомства дзеялі ў рамках закону. При задержании, при доставлении, при этапировании данного гражданина какой-либо физической силы и иных недозволенных методов к нему не применялось. Белорусские силовики действовали в полном соответствии с национальным законодательством. Між тым, 19 сакавіка на сесіі Рады правоў чалавека ААН група незалежных экспертаў прэзентавала даклад адносна ситуации с палітычным пераследам у Беларуси. У нас есть разумные основания полагать, что целый ряд нарушений, которые мы зафиксировали и описали, и доказали, достигают уровня преступлений против человечности. Асноўныя высновы, да якіх прыйшлі назіральнікі, узровень гвалту, пабачаны светам пасля выбараў 2020 года, гэта працяг шматгадовай рэпрэсіўнай палітыкі. Катаванні маюць шырокі распаўсюд як метад барацьбы з іншадумствам. Беларусы ў эміграцыі працягваюць адчуваць ціск рэжыму Лукашэнкі праз пагрозы і завочныя суды. Паводле нашай суразмоўцы, дзякуючы сабранай інфармацыі пра колькасць зняволеных і ўмовы ўтрымання, можна зрабіць выснову, што пераслед не тое, што не спыняецца, а ўзрастае.
Што праўда, з гэтым не згодныя прадстаўнікі лукашэнкаўскага рэжыму ў ААН. Згаданыя звесткі Ларыса Бельская назвала не іначай, як распаўсюдам хлусні, маўляў, у Беларусі не пераследуюць з палітычных прычынаў. У них есть шанс ответить на эти вопросы, они этого не делают. Обращаются с нашей группой, как, ну, знаете, я не знаю, как если бы мы были самозванцами. Дело в том, что мы были удостоены этих полномочий решением Совета по правам человека. Вы зачем приходите на Совет по правам человека, если вы не уважаете его решений? Вы почему отказываетесь от сотрудничества, если у вас есть что сказать в оправдании тех фактов, которыми мы располагаем? Сабраныя доказы рэпрэсіі ў Беларусі не застануцца без увагі міжнароднай супольнасці, бо мэта працы групы, якою кіруе Карына Маскаленка, выявіць асобаў датычных да злачынстваў. У будучыні гэта дазволіць прыцягнуць іх да адказнасці паводле нацыянальнага заканадаўства, а ўжо зараз пачаць судовы разгляд праз механізмы універсальнай юрысдыкцыі. Ян Федарович, Белсат. ЗША спадзяюцца дасягнуць шырокага спынення агню ў вайне Расіі супраць Украіны цягам бліжэйшых тыдняў. Вашынгтон арыентуецца, што пагадненне аб перамір'і заключыць да 20 красавіка, паведамляе выданне Bloomberg News са спасылкай на крыніцы, якія знаёмыя з планам. Мабыць, гэткі аптымістычны сцэнар грунтуецца на тэлефоннай размове Владзіміра Пуціна і Дональда Трампа, якая адбылася на гэтым тыдні. Яна доўжылася больш за 2 гадзіны. Па яе выніках бакі як быццам дамовіліся пра спыненне ўдараў па расійскай і украінскай энергетычнай інфраструктуры на 30 дзён. Зрэшты, гэты пункт пакуль не спрацаваў. Украіна па-ранейшаму цярпіць ад расійскіх атак. Стэлефанаваўся Трамп на гэтым тыдні з Владзімірам Зеленскім. Абодва прэзідэнты назвалі размову добраю. Лідар ЗША запэўніў, што яны, цытата, на правільным шляху. Пасля чаго ягоны спецпасланнік Стывен Уіткаф зазначыў, што Украіна пагадзілася на правядзенне прэзідэнцкіх выбараў. Акурат такую умову раней выстаўляла Масква. Аднак Уіткаф засведчыў, што перашкодай на шляху да міру можа быць статус акупаваных Расіяй украінскіх тэрыторыяў. Між тым, дэлегацыі Вашынгтону і Кіева сёння праводзяць сустрэчу з Саудаўскай Аравіяй, абмяркоўваць спыненне агню. Ян Федарович, Белсат. Ну а зараз з намі на сувязі госць студыі Белсат, вядомы украінскі журналіст Дмітрий Гардон. Абмяркуем з ім, як украінцы ўспрымаюць перамовы пра магчымае замірэнне з Расіяй, а таксама ягонае знакамітае інтэрв'ю з Лукашэнкам у жніўні 2020 году. Дмитрий, добрый день. Добрый вечер. Жаль, что я не умею говорить по-белорусски. Я бы с удовольствием с вами поговорил по-белорусски, но думаю, что еще научусь. Хорошо. Хотя в детстве... С удовольствием смотрел в Киеве спектакли театра Янки Купалы и всю белорусскую речь понимал хорошо. Спасибо, что присоединились к нашему эфиру. Но, думаю, вопросы будут не такими, может быть, приятными, потому что мы будем обсуждать мир, войну. И прежде всего, сегодня очередной раунд переговоров, но хотелось бы спросить у вас, как считаете, стратегически готовы ли украинцы к тому, что к какому-то варианту мира с Россией после 3 лет войны, после 3 лет смертей, ужасов войны, бомбардировок, зверства российских оккупантов? Что вы на это скажете? Украинцы, безусловно, хотят мира. Украинцы готовы к миру, но к справедливому миру, а не лишь бы какому. Дешево состряпанный фашистской Россией мир нам ни к чему. И мы никогда не согласимся на условия, которые поставят под вопрос нашу государственность. И просто если нам предложат вариант, который не будет созвучен нашим надеждам и чаяниям, если мы посчитаем, что все жертвы тогда, если мы согласимся на этот вариант, были зря, мы никогда на этот вариант не согласимся. Давайте как раз к вашим словам послушаем немножко мнение рядовых украинцев из Киева и россиян из Москвы. Что они говорят, отвечая именно на этот вопрос? У нас, я верю нашему президенту, гораздо другие были вопросы, более важные. Инфраструктура важна и все, но гораздо важнее более глобальные вещи. И о них не договорились. Трамп цяпер ідзе на саступкі Пуціну. Ён намагаецца зрабіць так, каб усё выглядала добра, што мы прыйдзем да міру. Але я мяркую, што Пуцін блефуе.
Путін просто выйграе час і хоча, каб Украіна скончыла ваяваць і не нападала на Расею. Але за гэты перыяд Путін паспее ўзброіцца і напасці на Украіну з новаю сілаю. Думаю, Путін таксама маральна ідзе да таго, каб дамовіцца. Чамусьці мне здаецца, што ў яго апошнія сілы. Но тем не менее жителей Москвы. Я думаю, что реально, потому что украинцам это надоело все безобразие и нашим. Мы в надежде на то, что они договорятся. Вот. Ну, я думаю, что у нас вся страна в надежде на это. Поэтому, хотелось бы, чтобы так было. Потому что, гибель наших ребят – это как бы самое страшное, что происходит. Вот. И я не думаю, что там какие-то земли или еще что-то стоит человеческих жизней. Поэтому надо договариваться. Украина не захочет этого. Они уже сразу поставили условия, что никаких остановок поставок вооружения не будет. И останавливать мобилизацию они не будут. То есть что это значит? Это варианты Минских соглашений. После решения вообще их созвониться, да, такое есть предвкушение хорошего. Небо уже более голубое. И вообще как-то есть ощущение, что скоро этот конфликт закончится. Дмитрий, я вот не знаю, как вы отнесетесь к тому, что мы вместе дали мнение и киевлян, и москвичи, потому что в Украине есть такое мнение, что чего русских слушать, там Путин все решает, а народ там ничего не может сказать. Я нормально отнесся к тому, что вы дали мнение москвичей тоже. Это не так, что Путин все решает, потому что если бы народ России был категорически против этой бойни, если бы народ России не поддерживал действия Путина, Путин не смог бы так в течение 3 лет терроризировать свободную Украину. Безусловно, он опирается на глубинное население российское, и, безусловно, российский народ в массе своей несет персональную, полную ответственность за развязанную путинским режимом войну. Мне нравится, как они говорят, конфликт. Какой же это конфликт, ребята? Это война. Когда ваши мальчики, как вы их называете, чтобы они горели в аду, напали на Украину, когда убиты десятки тысяч украинцев, разрушены украинские города, некоторые до основания, когда миллионы людей, 6 или 7 миллионов украинцев вынуждены были бросить свои квартиры, дома и уехать в Европу, миллионы украинцев внутренне перемещены по Украине, искорежены судьбы, искорежены биографии, жизни искорежены. И это вы называете конфликтом? Гореть им всем в аду. Кто сделал это, кто поддерживает это, и кто не протестует против этого, между прочим, тоже. Поэтому я еще раз хочу сказать, российский народ несет полную моральную историческую ответственность за преступления фашистского режима Путина. И российский народ будет каяться за то, что Путин с его бандой натворили с Украиной. Дмитрий, вы известны своими инсайдами, вы хорошо знаете мнение украинской политической элиты. Часто вы первые сообщаете какие-то сенсационные новости. Как, по-вашему, сейчас официальный Киев реально относится к президенту Трампу? Или они считают, что вот это его просто такая политическая манера, буря и натиск, его стиль, или он действительно, как думают в Киеве, может действовать именно на стороне России, как сейчас многие, немножко так, может быть, эмоционально заявляют? Трамп не будет действовать на стороне России. Трамп будет действовать на стороне Соединенных Штатов Америки и самого себя, Дональда Трампа. Чтобы понять психологию Трампа, я советую всем нашим уважаемым зрителям посмотреть художественный фильм 1924 года производства Канады, который называется «Подмастерье», можно его перевести «Ученик». Посмотрите это кино. Там о том, как Трамп формировался. Это художественный фильм, повторяю, из собранных по крупицам материалов жизни Трампа. Трамп такой, как он есть. Трампа избрало гражданское общество, граждане Соединенных Штатов Америки снова избрали президентом США. И мы работаем с тем президентом, который избран народом Соединенных Штатов Америки. Для Украины Трамп не идеален, безусловно, потому что он, мне кажется, находится в плену целого ряда стереотипов.
И он, во всяком случае, произносит часто вещи, которые не являются правдой. Меня это смущает. Меня смущает, когда Трамп официально говорит о том, что окружены 1000 украинских военных в Курской области. Это неправда. Когда он говорит о том, что Соединенные Штаты помогли Украине на 350 миллиардов долларов. Это неправда. Когда он говорит о том, что рейтинг Зеленского, президента Украины, 4%. Это неправда. Когда он еще говорит много вещей, которые не соответствуют действительности и не являются правдой. В Украине украинское руководство относится к Трампу с уважением. Я это знаю, и я хочу вам об этом сказать. И президент Украины, и высшие должностные лица Украины с уважением относятся к президенту Трампу и ведут с ним диалог. Бывают перегибы на местах, но это живой организм, переговоры, живой организм. Бывают взаимные обиды, взаимные недоразумения, но после этого отношения становятся еще лучше. Теперь я хочу сказать по поводу того, что меня не оставляет, не покидает надежда, что то, что говорит и делает Трамп, является его методом кнута и пряника по принуждению фашистской России к миру. А правда ли то, Поэтому я скажу о себе. Что говорит Трамп, Да, что в Украине будут выборы президентские? Я не верю словам, я верю действиям, поступкам и, самое главное, результатам. Вот давайте слова отбросим, будем смотреть на результаты. Простите, вы задали вопрос. Да, про выборы. То есть Трамп говорит, что выборы в Украине будут. Но известно, что есть закон, когда во время войны нельзя проводить выборы. Что будет делать Киев? Выборы в Украине будут. Гражданское общество украинское хочет выборов. Президент Зеленский хочет выборов. План следующий, он прост. Прекращение огня, перемирие так называемое. Затем заключение мирного договора, справедливого мирного договора, а не лишь бы какого, повторяю я. После чего в течение 6 месяцев кампания предвыборная, и затем выборы и президента, и парламента Верховной Рады, и местные выборы, и выборы мэров городов, и руководителей поселений. Полностью перезагрузка всей власти. Мы демократическая страна, мы не собираемся заниматься узурпацией власти и так далее, но мы не можем проводить выборы, когда в стране военное положение. Пусть кто-то научит нас, кстати, и Черчилль не проводил в Великобритании выборов во время войны. Пусть кто-то научит нас, как организовать выборы, когда 6 или 7 миллионов украинцев находятся за пределами Украины. Пусть кто-то научит нас провести выборы, когда миллионы внутренних переселенцев. И пусть кто-то научит нас провести выборы, когда миллионы, даже более людей находятся на передовой. А еще хочу сказать, предвыборная кампания во время военного положения, когда начнется массированный вброс компроматов во все стороны, когда начнутся политические дебаты, атаки и взаимные упреки, все это может разорвать страну, которая выстояла в военное время, разорвать ее в мирное время. Это, кстати, план России, это гибридная война, которой Путин овладел мастерски. Поэтому мы это ему сделать не позволим, этого подарка он не получит. И все будет развиваться именно так, как я сказал. Перемирие, мирный договор, полгода, выборы. Вы, конечно, знаете, что все ваши социальные сети признаны в Беларуси экстремистскими. Такая вот загогулина, при том, что самое экстремистское это было ваше интервью с Лукашенко от 6 августа 2020 года. И оно висит на сайте у Лукашенко, но, однако, вы при этом экстремист. Давайте сейчас увидим самый, может быть, известный отрывок с этого интервью. Александр Григорьевич, скажите, пожалуйста, для меня крайне важно, как для человека, который любит свою страну, где погибло 14 тысяч уже человек, от российских наемников, от российского оружия. Для меня крайне важно, чтобы территория Беларуси, граница с Беларусью охранялась белорусскими пограничниками, белорусскими войсками, чтобы там не стояли россияне. Вы сейчас можете повторить, что с территории Беларуси россияне к нам не придут? Никогда. Спасибо. Тем более с оружием.
Дмитрий, а знаете ли вы, что тогда вот это ваше интервью за 3 дня до выборов вызвало много обид у белорусов, потому что уже были репрессии, уже потенциальные кандидаты в президенты сидели в тюрьме, уже хватали журналистов, и вы приезжаете, делаете такое интервью, которое многие восприняли как легитимизация Лукашенко. Ваш стиль, вы не очень, так сказать, резкие вопросы обычно задаете, и немножко это было и с Лукашенко. Или вы не согласны с такой оценкой? Я подробно остановлюсь сейчас на этом вопросе. Я только хочу сказать, что мои соцсети запрещены в Беларуси, я там кем-то признан. Я хочу сказать, что ни один гражданин Украины не получил от России в совокупности того, что получил я. Ни один гражданин Украины за все годы независимости Украины. Я признан в Беларуси иноагентом, в России иноагентом. Я внесен в реестр террористов и экстремистов. Против меня открыто уголовное дело по 3 статьям. Я предан суду в России заочно и осужден на 14 лет. Я объявлен в международный розыск, и, наконец, Путин лично поручил Бортникову меня физически устранить. Служба безопасности Украины уже поймала несколько групп киллеров, которые приезжали сюда по заданию Путина, чтобы меня просто убить. Поэтому я долгое время нахожусь под охраной государства и не могу даже дома находиться, поскольку велика эта угроза. Теперь, что касается интервью с Лукашенко. Я напомню, что я приехал к президенту соседской братской Беларуси, который являлся на тот момент самым популярным президентом другой страны в Украине. По опросам, проведенным среди украинцев, официальным опросам, Лукашенко шел на первом месте, ему доверяли 64% украинцев. Я приехал к президенту Беларуси, который находился в состоянии конфликта с Путиным, который очень тепло общался со всеми нашими президентами, в том числе с президентом Зеленским. Они встречались неоднократно, у них были замечательные отношения. И, наконец, я приехал в тот момент, когда в Беларуси были задержаны вагнеровцы, и решался вопрос о выдаче этих вагнеровцев Украине. И президент Беларуси пообещал мне, что вагнеровцев выдадут в Киеву. Поэтому мне представлялось крайне важным, чтобы Лукашенко, который искренне ненавидит Путина, а Путин искренне ненавидит Лукашенко, чтобы Лукашенко занимал украинскую позицию и чтобы он подтвердил, вот вы сейчас главный отрывок продемонстрировали, чтобы он подтвердил, что никогда с белорусской территории не войдут войска фашистской России в Украину. Лукашенко оказался таким же лгуном и негодяем, как Путин. Я вам скажу, я не ожидал, что он будет творить с оппозицией, когда начались массовые протесты после его фальшивого избрания в 2020 году. И спустя дней 8 или 9 после моего визита в Минск я заклеймил позором Лукашенко официально, обратился к белорусам и назвал его просто подонком, потому что так издеваться над своим народом может только подонок. Но он трижды подонок, потому что с его территории пришли сюда эти орки проклятые, и ненависть к нему и у меня, и у украинцев просто зашкаливает. Ну, я уже не говорю о том, что он официально, выступая на пресс-конференции, сказал, что Гордона надо срочно привезти в Минск и посадить его в СИЗО. Вот. Я хочу сказать, пусть он о себе думает, куда его посадят, чтобы не на кол его посадили, толстой его задницей. Спасибо, подумай. Дмитрий. Спасибо на таком завершении. Хотел бы поговорить больше, но как раз 15 минут нашего эфира, мне кажется, очень интересно. Поговорили. Спасибо еще раз, что нашли время подключиться к эфиру Белсата. І ў пэўны працяг тэмы. На гэтым тыдні візіт у Кіеў здзейснілі прадстаўнікі беларускіх дэмакратычных сілаў. Чальцы аб'яднанага пераходнага кабінету ды каардынацыйнай рады правялі шэраг сустрэчаў з дэпутатамі Вярхоўнай рады і прадстаўнікамі офісу прэзідэнта Зяленскага. Размаўлялі як пра праблемы двухбаковых стасункаў, гэтак і пра палепшэнне становішча беларускіх добраахвотнікаў. Падрабязней у сюжэце.
Беларускія добраахвотнікі Ян Дзюрбейка і Сергей Дзёгцеў больш за 1000 дзён застаюцца ў расійскім палоне. Былы баец палка Каліноўскага Васіль Верамейчык амаль 4 месяцы утрымліваецца ў няволі рэжымам Лукашэнкі. Родныя пабрацімы просяць украінскі бок улучыць хлопцаў у абменныя спісы ваеннапалонных. Звярталіся з такой просьбаю і дэмакратычныя сілы. Уже былі факты абмена іншаземцаў, бойцоў іназемнага легіёна Украіны, і іх менялі. Таму ні в які іх там канец спіса ніхто не ставіць, просто адбываецца складаныя перамоўныя працэсы. Абмеркаваць не толькі гэтае пытанне ў Кіеў прыехалі чальцы аб'яднанага пераходнага кабінету і каардынацыйнай рады. Пры спрыянні украінскай арганізацыі «Прызма» былі арганізаваны сустрэчы найвышэйшага ўзроўню з прадстаўнікамі офісу Зеленскага і высокімі чыноўнікамі. Але візіт распачаўся з наведвання Ірпеня і Бучы. Прыгараду Кіева, дзе ў 22-м адбываліся інтэнсіўныя баі, якія не дазволілі расійскім захопнікам дайсці да сталіцы ўкраіны. У абароне ўдзельнічалі і беларускія ваяры. Там жа добраахвотнікі панеслі першыя страты. Гэта вельмі важна ушаноўваць памяць нашых беларускіх добраахвотнікаў, якія аддаюць і аддалі свае жыцці не толькі за незалежнасць Украіны, але і за вольную будучыню Беларусі. Мы павінны рабіць усё магчымае, каб да іх была падтрымка, каб была памяць пра гэтых людзей. Ужо ў Кіеве адбыўся круглы стол, падчас якога акурат узнялі праблемы, з якімі найчасцей сутыкаюцца беларускія ваяры. Важна абмеркаваць тое, каб яны тут сябе спачувалі адпаведным чынам, каб іх правы былі цалкам абаронены і магчымасці для рэабілітацыі, для сацыялізацыі. Пытанні відавочна важныя, толькі падобна пошукі развязанняў ідуць без удзелу ўсіх зацікаўленых бакоў. Гэтак на круглы стол завіталі прадстаўнікі батальёну «Волат» і публічна выказалі незадаволенасць сваім выключэннем з працэсу. Як зазначыў у эфір Белсату дырэктар цэнтру «Еўрапейскі дыялог» Анатоль Лябедзька, непаразуменне магло ўзнікнуць праз канфлікты ўнутры беларускіх фармаванняў, да якіх дэмакратычныя сілы не маюць дачынення. Што адбылося, проста ім прадставілі мікрафон, магчымасць выказаць сваю пазіцыю. І калі на пачатку былі эмоцыі, то, падаецца, на завяршэнне ўсё пайшло канструктыўна. Гэтаксама, са словаў палітыка, ужо ёсць плён ранейшых абмеркаванняў наконт няпэўнасці са статусам беларускіх добраахвотнікаў. Намеснік міністра кажа, што мяне сёння выклікалі і далі, просто загад, так скажам, па-ваеннаму, каб рыхтавалі праект закона, які вырашае вот гэтыя пытанні, сістэмна вырашае беларускіх добраахвотнікаў, і не толькі саміх добраахвотнікаў, але і чальцоў іх сямей. Ён распаўсюджваецца на больш шырокую катэгорыю. А гэта пытанне, так, і іх легалізацыі, атрыманне грамадзянства, гэта пытанне выплат. Вядуцца размовы і адносна беларусаў, якія застаюцца жыць на тэрыторыі Украіны, але праз сваё грамадзянства зазнаюць праблемы з рахункамі і атрыманнем дакументаў. Вядома, супраца не аднабаковая. Беларускія дэмакратычныя сілы намераныя надалей падтрымліваць Украіну, што было адною з тэмаў круглага стала. Гэта і адвакатаванне большай ваеннай дапамогі ад нашых еўрапейскіх, амерыканскіх партнёраў. Тое, што робяць дэмакратычныя сілы, і Святлана Ціханаўская падчас візітаў на вышэйшым узроўні і аб'яднаны пераходны кабінет, калі сустракаецца таксама на працоўным узроўні, мы заўжды кажам і тлумачым нашым партнерам пра важнасць гэтай дапамогі сёння для Украіны. У рэчышчы зменлівай сітуацыі вакол Украіны, падавалася б, беларускія дэмакратычныя сілы не самыя моцныя хаўруснікі. Аднак у выбудоўванні цяперашняга партнёрства украінскія палітычныя сілы бачаць магчымасці для гарантавання ў будучыні бяспекі не толькі для сваёй краіны. Беларусь дуже важлива не тільки для України. Беларусь вельмі важная не толькі для Украіны, безумоўна, бо мы маем вялікую мяжу з Беларусю. Таксама Беларусь вельмі важная для ўсходняга флангу НАТО. Гэта і Польша, і Літва, і Латвія. І таму мы не можам пагарджаць беларускім пытанням. І ў першую чаргу беларускімі дэмакратамі ў выгнанні. Сваё бачанне падтрымання беларускай супольнасці народныя дэпутаты Украіны і прадстаўнікі групы за дэмакратычную Беларусь выклалі ў адмысловай стратэгіі адносна нашай краіны. Яе прэзентавалі ў канцы лютага. Марыля Дакуцька, Белсат. Больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які можна перайсці праз QR-код на вашых экранах. З захаваннем бяспекі падпісвайцеся і чытайце. Таксама зазірайце на інтэрнэт-старонку belsat.eu. А ўжо зараз прэзентуем артыкулы і матэрыялы, якія цягам тыдня падрыхтавалі нашыя калегі. Белсат онлайн. Праз імгненне.
Зніжэнне долі еўразвязу ў экспарце і імпарце ды адначасова павелічэнне долі Расіі і Кітаю. Як змяніліся прыярытэты ў замежным гандлі Беларусі, разабраліся нашы калегі з Belsat.eu. Паводле Белстату прарыву ў гандлі летась не адбылося. Экспарт тавараў склаў 40 мільярдаў 300 мільёнаў долараў, што толькі крыху больш, як у 2023 годзе. Пры гэтым значна знізіўся экспарт у еўразвяз. Паказнікі імпарту з заходняга кірунку таксама праселі. У такіх умовах на змену прыходзіць Кітай. Што да Расіі, то яна застаецца асноўным нашым гандлёвым партнёрам. МЗС Беларусі дало справаздачу, што ў Расію пайшло амаль 55% усяго экспарту і больш за 65% тавараў. Ці зазнаюць змены назвы вуліцаў і гарадоў у вольнай Беларусі? І ці застануцца на сваіх месцах помнікі савецкім правадырам? Адказы на гэтыя пытанні шукалі нашыя калегі з сайту разам з філосафам Паўлам Баркоўскім. Выканальнік абавязкаў прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі ў справе нацыянальнага адраджэння Павел Баркоўскі ўпэўнены, што ўпарадкаванне урбанімічнай прасторы і яе дэкамунізацыя – гэта пытанне не толькі гістарычнай справядлівасці і эстэтыкі, але і нацыянальнай бяспекі Беларусі. Зрэшты, мяркуе эксперт, ці варта беларусізаваць назвы гарадоў і называць Мінск Менскам, а Гродна горадняй, мусяць вызначыць самі жыхары нашай краіны. Цалкам інтэрв'ю чытайце на нашай старонцы ў інтэрнэце. Міністэрства гандлю скараціла пералік тавараў, цэны на якія будзе кантраляваць дзяржава. Нашы калегі з YouTube-рэдакцыі пацікавіліся ў гледачоў, ці гатовы яны да росту коштаў. Большасць удзельнікаў апытання, 59%, адказала, што не гатовыя да росту цэнаў. Астатнія ж рэспандэнты, 41%, выказаліся станоўча. Калі вы таксама хочаце падзяліцца сваімі думкамі, шукайце апытанні на YouTube-канале Belsat Live. А таксама нашыя калегі з YouTube-каналу Белсату прэзентуюць новы праект пад назвай «Ваяры і валанцёры». Ён апавядае гісторыі беларусаў, якія ў выніку пераследу пакінулі родную краіну, а пасля пачатку вайны ва ўкраіне далучыліся да створаных беларускіх добраахвотніцкіх фармаванняў ці зрабіліся валанцёрамі. Прапануем урывак з першага выпуску, цалкам жа можна паглядзець на YouTube-канале Belsat Doc. Окей, good. Упражнение, которое мы сейчас будем делать, называется Мозамбик. Человек увидел своего врага раптово, да, то есть он не ожидал его увидеть. Буквально из-за угла, там расстояние было в районе 15 метров. А на нашай старонцы ў Фейсбуку можна пабачыць сапраўды дзіўнае відэо, як судовыя прыставы Злоева канфісковваюць матацыкл. Відаць, каб сітуацыя не выглядала такой сумнай, на ролік адразу наклалі вясёлую музыку. Прапануем паглядзець его вам. З нагоды сусветнага дня татуявання калегі зрабілі падборку патрыятычных матываў, якія нашы суайчыннікі з гонарам носяць на сваіх целах. Раім абавязкова паглядзець. Свята, якое пакуль нельга публічна адзначаць у Беларусі. У гэтыя дні беларусы па ўсім свеце распачынаюць святкаванне Дня волі, знакавай для нашай гісторыі даты абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі 25 сакавіка 1918 года. Уладзіслав Корцак прайшоўся святочнымі вуліцамі Варшавы. Вітаю, сябры, і віншую вас з Днём волі. Канешне ж, дзень абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі 25 сакавіка, аднак сёння нядзеля для большасці выходны дзень, таму мноства акцый па ўсім свеце праходзіць менавіта сёння. Мы ж з вамі пройдземся праз самае сэрца Варшавы, горада хіба з самай вялікай беларускай дыяспорай у свеце. З намі цудоўныя людзі і гэты велічны, вялізны 330-метровы бел-чырвона-белы сцяг. Я віншую беларусаў
і тых, хто тут, тых, хто ў міграцыі, тых, хто засталіся там у Беларусі по-рознаму. Але я сподіваюся, що хутко ми будемо разом. Для мене це свято, це чергова нагода підтримати білорусів в їх виборі, заявити їм про те, що моє серце з ними. Моє серце наполовину біло-червоно-біле, наполовину синьо-жовте. І тому мене до сліз вражає, які світлі люди довкола. Треба святкувати, коли нехто боїться виходити, то нехай проводиться гэта свято со своей семьей у доме. Мы з'ехали, і ми боротьбу протягуємо уже 4 роки тут, 5-й год. І будемо далі гэта робити. І каб увесь світ бачив сьогоднішні наші стяги, наші свята. І тяжка гэта ноша, нести бело-червоно-белый стяг. Я думаю, калі паглядзець, колькі было зроблена нашими продкамі, паўстанцамі Каліноўскага, стваральнікамі Беларускай Народнай Рэспублікі, тымі, хто змагаўся за нашу незалежнасць, нашымі каліноўцамі, якія змагаюцца сёння ва ўкраіне, гэта непараўнальна. Але я веру ў тое, што гэты сцяг, цудоўны чырвона-белы сцяг, дарэчы, гэта ўжо музейны экспанат музея вольнай Беларусі, мы пранясем на вуліцах Мінска, па вуліцах Мінска, не лепш, па праспекце Васіля Быкова. Наша святочнае шэсце працягваецца, ідзем да старога гораду, падыходзім ужо. І вось наши цудоўныя удзельнікі таксама хочуць сваімі эмоцыямі, ўражаннямі подзяліцца. Я бывшая политзаключенная. Просто хочу поздравить всех белорусов с этим красивым нашим праздником, с нашим днем какого-то единения. Даже если здесь кого-то сейчас нету, мы все равно все вместе. Потому что это здорово, это красиво. У нас самый красивучий флаг в мире, он самый добрый. Сябры, галава калоны ўжо амаль на замкавай плошчы, фінальнай кропцы нашага маршрута. А тут у хвасце мы яшчэ працягваем камунікацыю з нашымі суайчыннікамі. Калі ласка. Хочам павіншаваць усіх беларусаў з днём волі з 25 сакавіка і жадаем, каб як мага хутчэй мы маглі сустрэць гэтае свята на вуліцах Менску і іншых гарадоў Беларусі. Со святам! Желаем скорейшего возвращения домой, чтобы мы могли пройтись по нашим городам с улыбкой и без страха. Нягледзячы ні на што, беларусы збіраюцца разам, святкуюць дзень волі, віншуюцца адзін аднога, глядзяць адзін аднаму ў вочы, бо так важна у гэтыя цёмныя часы пабачыць святло. Фінальнай кропкай гэтага мерапрыемства стаў канцэрт на замкавым пляцы тут, у Варшаве. Яшчэ раз паўтару, горадзе з самай вялікай беларускай дыяспарай у свеце. З вами быў Уладзіслаў Корсак. Дзякуй вялікі, са святам, жыве Беларусь! 25 сакавіка 1918 года была абвешчаная незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Гэта дзень, які дэмакратычныя і нацыянальна арыентаваныя беларусы лічаць галоўным святам краіны. Віншую гледачоў Белсата і ўсіх беларусаў. І гэта сапраўды той дзень, калі мы все кажам спрадвечнае. Жыве Беларусь! Ён выходзіў да людзей і гэтых людзей зачароўваў. Бард пакалення 80-х. Гэты бард менавіта тады нарадзіўся. Ён лічыў, што патрэбны бунт. Калі ён пісаў, дык пісаў, калі піў, дык піў, калі кахаў, дык кахаў.